Некалькі разоў у год на ўскрайку вёскі Вялікая Турна навуказнаўцы наведваюць невялікі тэхнічны будынак. Вось ужо 20 гадоў тут жывуць сычы дамовыя, сямейства савіных. Саміх птушак, дарэчы, чырвонакніжнікаў убачыць практычна нельга. На паляванне яны выходзяць ноччу, але навукоўцаў зараз больш цікавяць прадукты іх жыццядзейнасці. Гэта пелеты, неперавараныя часткі рацыёну савы і шкарлупіна ад яек. Усё гэта падвяргаецца ў лабараторных умовах дбайному анализу. На фоне этого мы, например, установили в этом году, что была необычайно высокая вспышка численности полевки обыкновенной в Центральном Полесье и белозубок в Центральном Полесье и в Западном Полесье. Вынікі даследаванняў даюць уяўленне аб тым, якія дробныя грызуны сёння засяляюць нашы палі і лясы. Змяняецца клімат, кажуць эколагі, а з ім і рацыён птушак. Да прыкладу, пару гадоў таму заўважылі, што з поўдня пачынае распаўсюджвацца 3 новых віда дробных млекакормячых. Між тым, яны пераносчыкі пэўных насякомых, а з імі і хвароб. Анализируем, и мы тогда видим полную картину, что происходит в живой природе, и, соответственно, мы можем относительно достоверно сказать, какие ожидают реальные, потенциальные там угрозы для животноводства, для коммунального хозяйства, для здравоохранения человека. Природа – адзіны арганізм. Ланцужок у экасістэме, грызуны, насякомыя, сельскагаспадарчыя жывёлы прыводзяць да спажыўца, чалавека. Таму і галоўная мэта падобных маніторынгаў – прадугледзець і папярэдзіць патэнцыяльнае з'яўленне новых крыніц захворванняў. Тацяна Колокольцева, Васіль Палхоўскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».